шлях наш цяжкі і пакручасты. І вінаватыя ў гэтым у значнай ступені мы самі. Таму што у нас слабая ці няма самая галоўная асаблівасць. У нас не хапае салідарнасці. У цяжкіх умовах былі і палякі, і літоўцы, і чэхі, і латышы, калі іх былі народныя фронты, салідарнасць, калі яны выходзілі змагацца супраць камунізма за свабоду, незалежнасць і за нацыянальную дзяржаву. І вось гэтае іхнае змаганне давала сілы і нам. 30% палякаў былі ў салідарнасці. І вось яны дасягнулі ўжо сваіх мэтаў. Паглядзіце, як перамянілася ў іх жыццё. Мы яшчэ свае мэты не дасягнулі, і толькі ў нас застаўся народны фронт. Гэта не рэлікт, а гэта тая сіла, якая паставіла задачы 7 гадоў назад, і гэтыя задачы да канца не выкананыя. І пакуль яны не будуць выкананыя, да гэтага часу народны фронт будзе дзейнічаць і абараняць свой народ. Але гісторыя дае нам магчымасць усвядоміць тое за кароткі час, што б мы не маглі ўсвядоміць у іншых варунках. Вось тое, што зараз устаноўлены аўтарытарны рэжым, тое, што ідзе дыктатура, што зневажаюцца нашы сімвалы, наша культура, наша мова, наш народ, што прадаюцца нашыя нацыянальныя інтарэсы маскоўскай мафіі, наша маёмасць. Усё гэта мы бачым. І тыя, хто жылі ў краіне цудаў і хацелі прэзідэнта, яны яго трымалі, і яны ўжо ім наеліся. Яны хацелі Сталіна, скора будзе Сталін. Гісторыя нас выпрабоўвае на ўласнай шкуры, бо, відаць, галавой нам цяжка дайсці. Але хай будзе так, толькі важна, каб мы гэта разумелі. І калі мы гэта разумеем, то гэта будзе той асновай, каб правільна ацаніць ход гэтай гісторыі і скансалідавацца. Вось гэтая дыктатура, гэтая знявага, яна кансалідуе наш народ. Я гэта бачу ў вачавіткі. Можа быць, гэта не так, відаць, у Мінску, але будзе і тут. Таму што не можа чалавек цярпець знявагу. Не можа чалавек цярпець, калі яго абіраюць, калі ён ходзіць на працу, а яму 3 месяцы не плацяць зарплату. Рана ці позна ён зразумее, што парушаны яго чалавечыя правы, грамадзянскія правы, нацыянальныя правы. Ён гэта зразумее. Чалавек не скаціна, і чалавек заўсёды будзе чалавекам, калі ён зразумее, што у яго ёсць бацькаўшчына, і яго ёсць культура, у яго ёсць гісторыя. Вот чаго баяцца ўсе дыктатары. Вот чаму яны першым чынам, што яны захацелі зрабіць, яны пазбавілі народ праўдзівага слова, захапілі сродкі масавай інфармацыі. Другое, яны пазбавілі народ іх святых сімвалаў, каб людзі не бачылі іх. Але вось гэтыя святыя сімвалы, якія з намі, яны вернуцца разам з дэмакратыяй і свабодай. Мы, Народны фронт, заўсёды выступалі супраць прэзідэнцкай сістэмы. І мы цяпер кажам, што Беларусь павінна быць парламенцкай рэспублікай, што не павінна быць такой прэзідэнцкай сістэмы на амерыканскі ўзор, калі аднаму чалавеку даецца ўсё, а тое, што не даецца, ён захоплівае сам, наплеваўшы на законы, на канстытуцыю, на здаровы сэнс. Мы ўжо наеліся гэтай прэзідэнцкай сістэмы. Мы папярэджвалі гэта і год, і 3 гады назад. Але, паўтараю, відаць, трэба быў гістарычны рух, каб гэта мы зразумелі. Калі мы пройдзем у Верхоўны Савет, то першае, што будзе пастаўлена,
гэта аб скасаванні гэтай сістэмы, аб недапушэнні дыктатуры. Вся Европа парламентская, вся Европа такая наша культура, наша цивилизация. Такие и мы нават у сярэдніх веках былі шляхецкай рэспублікай. Шляхецкай. У нас не было гэтай тыраніі, як на ўсходзе. У нас не было гэтых апрычнікаў, і свае людзі не забівалі сваіх людзей за нішто. Дык вот, гэта наша задача. І я ўпэўнены, што мы яе дасягнем, што Беларусь вольная, это Беларусь без диктатора. Беларусь без диктатора президента. И так будзе, можно в этом не сумнявацца. Я вам приведу некалькі фактаў з гэтай вот улады, якую вы адчуваеце на сваіх плячах, але, можа, не ўсе ведаюць прычыны нашага становішча. Зараз пагоршылася наша матэрыяльнае становішча, і пенсіянераў, і моладзі, стаяць заводы, і людзі пытаюць, чаму так адбываецца? Чаму стаяць заводы? Мы працуем, заводы стаяць. Заводы стаяць таму, што вакол нас свет змяніўся, пераходзяць на рынкавыя адносіны краіны нашай суседзі, а ў нас заставалася старая номенклатура і старыя адносіны ў эканоміцы, ў вытворчасці. Яны былі ў Савецкім Саюзе такія. Было дзяржаўнае прадпрыемства, завод, яму давалі план, дырэктара ставіла міністэрства, план выконвалі, прадукцыю здавалі на склад, ішло паведамленне ў банк, што план выкананы, прадукцыя здадзена, банк выдзяляў грошы, і рабочыя атрымлівалі зарплату. Дзень у дзень, ніколі зарплата не спазнялась. Дырэктару не цікава было, куды пойдзе яго прадукцыя. Яе размяркуюць альбо ў Челябінск, альбо ў Краснаярск. Цяпер засталася тая самая сістэма. Выдзяляюць дзяржаўны заказ, дырэктар выконвае, здае прадукцыю на склад і кажа, давайте зарплату. А міністр кажа, прадай прадукцыю, дам зарплату. А дырэктар кажа, так ты ж мне зрабіў дзяржаўны заказ, я ж зрабіў прадукцыю, што я буду прадаваць? А трэба прадаваць, таму што ўжо не пашлеш у Челябінск. Там не купяць. Трэба ведаць, дзе рынак. Свет змяніўся, а ў Беларусі нічога не змянілася. Дык вот, каб дырэктар быў бы зацікаўлены прадаваць, ён павінен быў бы быць уласнікам. Тады ён падумаў бы, што яны выпускаць. Ці трактары, ці кірагазы. Ён тады падумаў бы, дзе яго рынак, і колькі будзе каштаваць яго прадукцыя, які сабе кошт. А так на што яму думаць? Ён чакае крэдыту, а крэдыту няма. І ў выніку заводы стаяць, 3 месяцы не атрымліваем зарплаты. А нам кажуць, разрушились экономические связи, распался Советский Союз. Это надувательство, тому что бюрократия трымае ў сваіх руках уладу і трымае экономіку, якую ложыць на лопатки. Яны яе ложыць на лопатки, падаткамі ў першую чаргу. Чаму ложыць на лопатки? Таму што калі паложыць усё, тады будзе прыватызацыя за бесцэнак. Так было ў Расіі. Тады гэта номенклатура скупіць, ужо Лукашенко сказаў, я прыйшоў в результате к тому, что нужна денежная приватизация. Вы разумеете, что это такое? У кого шмат грошей, то и скупіць усё. У нас грошей нема. У наших так званых бизнесменов так само кот наплакал. Жлобинский завод не купить, тракторный не купить. А вот московский мешок купить. Выводы робите сами. Толькі палітычнае рашэнне, выхад з гэтай сітуацыі. Пакуль будуць вось гэтыя людзі, якія так робяць, да гэтага часу ніякія прапановы, ніякія разумныя прапановы, эканамічныя праграмы нічога не вырашаць. Апозіцыя Народного фронту падрыхтавала ўжо даўно і эканамічныя праграмы, і законы, ўсё даслала, ўсё не знаюць. І БЧНК, Балтыйска, Чорноморскі нафтавы калектар. Памятаеце, хто гэту ідэю зрабіў?
Памятаеце, як змагаліся, это ж так выгодна нам нафту мець з усяго света. Украіна ўзялася за гэта. Праект ужо робяць. Учора было паседжанне, Беларусь адмовілася. Адмовілася, павядуць цераз Гдыню, цераз Польшчу. Чаму адмовілася? Таму што Чарнамырдзін сказаў: ребята, калі вы паведзеце нафту, я вас пазбаўлю газа. Вот і ўсё. Усе кацельні ў Мінску кругом заводы перавялі на газавае топліва. Усюды. Як гэта адбылося? Ездзіў Лукашенко, з Чарнамырдзіным спатыкаўся, Чарнамырдзін кажа: дай нам бесплатны транзит, каб мы праз вашу тэрыторыю маглі свабодна праводзіць газ і ехаць. А мы табе дадзім газ па таннай расійскай цане. Вось гэта ўсё. Без экспертызы. Без згоды Камісіі Верховного Совета. Усё гэта было пастаўлена на ратыфікацыю. Ніякай публікацыі не было. Мы звярталіся. Усюды мы, гэта дэпутаты Народнага фронта, 0 увагі. І мы пайшлі на крайні крок. Пайшлі на галадоўку ў парламенце. І мы выйгралі, потому што на заўтра павінна была быць ратыфікацыя. Праваліліся пытанне аб рэферэндуме, бо мы ведалі, што наш народ пасадзілі ў мяшок и хочет завязать. Ночью увели войски. Вы ведаете, что было? А на завтра усё ратификовали. И вот теперь я вам растлумачу вынік, чему увели войски, и вынік гэтай ратификации и пагаднення, что зрабіў Лукашенко. Газ у России каштуе $35 за 1000 кубов. Газ у Беларуси каштуе $93 за 1000 кубов. Гэта значыць абулі ў лапці. А увесь транзит бесплатны. Цяпер усюды, і ў Смаргоне, ў Мінску людзей паставілі ў чаргу за субсідыямі за кватэру. Стаіце ў чэргах? Яшчэ не стаіце, будете стаяць. Таму што квартплата высокая і будзе яшчэ большая. Таму што за газавае топліва, за энергетыку, за ўсё трэба плаціць. Вы разумееце, каму мы плацім высокую квартплату? Мы платим Газпрому. Газпрому, он стал монополистом на Беларуси. А ў выніку здалі яму транзит. Наши страты на транзите, калі улічыць страты на газе, вот гэта, что мы ў 3 разы платим дорожей, и страты на транзите $2,7 миллиарда у год. А гэта и ваша зарплата, гэта отчисление на медицину, на транспорт, на ўсё и на пенсии, на ўсё. Вот вынік. Страты дзяржаве нанесены каласальныя, больш гадавога бюджэта. Калі ў нейкай дзяржаве кіраўнік дзяржавы ці дзяржаўны чыноўнік робіць такія страты сваімі непрадуманымі дзеяннямі, ён ідзе пад суд. Успомніце прэм'ер-міністра Японіі Танаку. Помніце, гадоў 10 назад з фірмай Lockheed, што было. Ведаеце, што робіцца з Джуліо Андріоці? Пад суд ідзе. А ведаеце, што з адным міністраў нямецкіх робіцца? Ён зрабіў неправільнае дзяржаўнае рашэнне, якое прынесла страты дзяржаве. Рабіце вывады, якая сітуацыя сталася ў нас. Акрамя транзіту здадзена наша мытная палітыка. Кожная дзяржава, калі яна мае сваю эканоміку, калі яна мае свае грошы, калі яна мае сваю тэрыторыю, яна павінна мець мяжу и проводит нормальную политику интересов своего народа. Мытная политика – это политика цен. Вот то, что мы зараз платим за постное масло, за цукор, там, за сало, такие дорогие гроши, это вынік того, что президент сдал наши мытные интересы российским кланам. Теперь мы кируемся российским мытным законодательством, и российские пограничники на наших межах. Яны абараняюць гэтыя пошліны, расійскі рынок. Ну, напрыклад, у России есть цукровые заводы, заводы, якія выпускаюць постное масло, легковые автомобили. У нас нема заводов легковых автомобилей, у нас нема цукровой промысловости, не выпускаем постное масло, завозили там из Украины. У выніку Россия уводит пошлины на гэтыя товары, каб захаваць свою вытворчасць. И гэтыя пошлины дзейнічаюць на нас. А нам яны не патрэбныя, бо у нас нема гэтых прадуктаў гэтай вытворчасці. А паколькі пошліны ўвялі,
мы платим выше сусветных цен. Мы все идем в магазины, платим. За автомобили то же самое. Памятаете, все автомобили замежные шли праз Беларусь. Памятаете, потому что пошлина была $1000. Праз одну мытню проходило тады 250 автомобилей у день. Полечите, пошлина $1000 за автомобиля. Сколько в день? 250 000. 5 мытней, где были автомобили. За один день 1 250 000. Куда и шли гроши? У бюджет. Амаль $500 миллиарда за год. Теперь увели российские пошлины. У 7-10 разов более. 8 000 пошлины за автомобиль. За одну мытню, за 2 тижня проходят 3 автомобиля. Может, кто-нибудь из вас думает, что я человек бедный, автомобиль не купляю, мне наплевать. Глубоко помиляетесь. Гэтые гроши шли в бюджет. Теперь их нема в бюджете. Все. Вот вам и вынік. И коли вы захвореете, не дай бог, то вы приходите со своим шприцем, со своей капельницей, со своим йодом, со своим лекарством. Потому что бюджет захопленный президентом. Вот вынік игнорирования парламента. Парламент верстая бюджет, и парламент его контролюя. Теперь бюджет захопленный. Выдаденный указ. Конституционный суд сказал, что этот указ незаконный. Президент что сказал? А я не буду исполнять решение Конституционного суда. А мы будем? Мы не будем. Посадят, коли не будем. Диктатура – это закон, воля диктатора для нас, для всех. И безмежа, самодурство для диктатора. Вот он не виконує Конституцию, а мы повинны виконувати. Вот что такое диктатура. И повинны виконувати его волю. А воля будет любая. Коли звучит с Россией, будет воля. Едьте в Таджикистан воевать, едьте в Чечню, и вы тогда их. Это будет. Диктатура – это порушение всех прав людей. Вот что это такое. И вот мы теперь по этой социальной политике, по этих ценах, отчуваем это на своем карку, только многие не разумеют, что откуда берется. Но ті пенсіонери, які його підтримали, яких він обманув самим непригожим чином, навіть ще ті не розуміють, що откуда береться. Диктатура, яка заводить економіку в тупик, і вона поправляє свої справи завсюди за кошт самих бідних, за кошт пенсіонерів, за кошт інвалідів, за кошт студентов, потому что эти люди бесправные. И она не будет поправлять своя, вот фирма Пуше, крутится банк, она не будет за кошт Пуше поправлять, она будет за кошт нас, всех самых бедных, поправлять свои становища. Вот тому выдадены такие указы. Ликвидованы чернобыльские льготы, за які змагався народ, не просто. Это люди достойны этого. Мы задаем питание в Верховном Совете. Вы выдали указ, ліквідовані льготи, хоча у бюджеті було розмірковано на Чорнобиль певна сума грошей. Ми задаємо питання, а де гроші? Ви зрозуміли? Бюджет виділив певну суму на чорнобильські гроші. І він указом ліквідував ці льготи. Но гроші ж виділені на цю статтю засталися. Ми задаємо питання, де ці гроші? Мовчання. Міністр фінансів не хоче вчитуватися, Чигир не хоче і президент не хоче. І ми, народ, не ведаем, куди даються наші гроші. А потім ми здивляємося, чому президент купляє персональний самоліт. Чому він коштує 45 мільйонів доларів. Це 508 мільярдів рублів. Ми не здивляємося, чому Жак Ширак і Гельмут Коль не мають персональних самолітів. Ми не здивляємося, чому господар Лукашенко його має. Тому що ми не контролюємо бюджет. Мы не здивляемся, чему Мерседес Лукашенко коштує 370 000 $. Чому теннисный корт будуется для президента персональный 70 000 $. Мы в этом не здивляемся. Мы только здивляемся, чому жебраки в переходах сидять, чому пенсионеры с голоду помирают. А есть такие факты. Вот к этому мы здивляемся. Вот что такое диктатура. Это бесправие и зневага народа. Ни один народ не терпит зневаги. Не повинны терпеть и мы. Який наш шлях, який наш виход? Ми європейці. Ми європейський народ, європейської культури.
І вось гэты лозунг, які вы читаеце, гэта крэда Народнага фронта. Гэта крэда. Мы павінны ісці тым шляхам, які нам дае наша Конституція, наша гісторыя. Гэта выбары парламента. Трэба ісці на выбары. Трэба галасаваць. Трэба кантраляваць, каб не шукалі, бо будуць фальсіфікацыі. Трэба выбраць парламент. Парламент – калектыўны орган. Любы парламент – гэта ўжо стрымліваючы фактор дыктатуры. І все дыктатары стараліся парламент разогнаць. Любыя. Вы население потребуете все. Аднак мы павінны зараз выкарыстаць гэты гістарычны шанс. Калі мы гэта не выкарыстаем, то мы можем згубіць нашу маёмасць, нашу незалежнасць. І мы будем просто рабамі у мафии московской. Это неоколониализм называется.